Граница между Россией и Белоруссией? Не смешите, какая там граница, это все искусственно сделано. Вы чули нечто подобное ад ватнікаў, правда? Ведаеце, а я знянацку нават часткова возьму і пагаджуся. Вось паслухайце, як на Невельшчыне, напрыклад, гэта Пскоўская губерня, на секундачку, РФ, яшчэ ў сярэдзіне 20-го стагоддзя людзі размаўлялі між сабою. Дзверы, яблыкі, бацькаўшчына, дзедаўшчына. Герб Невеля дасюль пагоня, калі што. Гэта цікава, правда? Дык можа быць і сапраўды тая мяжа штучная? З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Давайте пагаворым пра беларуска-расійскую мяжу. Не тую, якая ёсць зараз, а пра сапраўдную, этнічную і гістарычную. Але праходзіць яна чамусьці зусім не там, дзе сёння, а далёка ў глыбіні Расіі матушкі. І я нагадаю, што тут я выказваю свае думкі, задаю пытанні, а вы ўжо самі думаеце, што з гэтым усім рабіць. І пішыце ў каментарах, добра? Калі для вас гэта бяспечна, канешне. Дзякуй. Сучасныя беларускія межы мы маем ад 1945 году. У такім выглядзе Беларусь і стала незалежнай у 91-м. Я нагадаю, што тады, у 45-м, лёсы краінаў і народаў дзялілі моцныя гэтага свету, асабліва не зважаючы на галасы людзей, а тым больш на гісторыю, на этнаграфію. Таму, напрыклад, у 44-м годзе Хрушчоў з Маленковым лабіявалі пытанне далучэння Полацка да Расіі, РСФСР. Чаму бы не? Бо яны ж там усе бедныя і няшчасныя, можна хаця б Полацкам пажывіцца, правда? Але Панамарэнка, шэф рэспублікі, адстаяў сваю вотчыну. Касцьмі проста лёг. Калі ён штосьці добрае і зрабіў, то вось, акурат гэта, ён адстаяў беларусам Полацак. А яшчэ пішуць, што ў 50-е гады існаваў нават план перадачы Калінінградскай вобласці БССР. Вы скажаце, што гэта за дзіч, Каця? Але у рэаліях Савецкай імперыі гэта была не дзіч, а насамрэч даволі прагматычны крок – павесіць разбураную ўсходнюю Прусію на баланс савецкай Беларусі, і хай мы яе аднаўляем. А вайсковыя караблі там усё роўна будуць расійскія стаяць. То бок, якая розніца, каму яна там адміністратыўна належыць, правда, тая вобласць? Цікава было б, калі б перадалі. Напішыце ў каментарах, што вы пра гэта думаеце. У 1964 годзе БССР атрымала 8 вёсак ад РСФСР, якія далучылі да Мсціслаўскага раёну. Нізкі паклон, 8 вёсак. Гэта апошні, дарэчы, прынамсі, мне вядомы прэцэдэнт змены нашай усходняй мяжы. Калі вы ведаеце іншае, таксама пішыце ў каментарах, абавязкова. То бок, наша усходняя мяжа збольшага захоўвала статус-кво, гуляла туды-сюды толькі заходняя і паўночная. І аб чым тут, здаецца, размаўляць? А размаўляць ёсць аб чым. Бо калі мы глядзім на даследаванні этнографаў 19 стагоддзя, на мапы Яўхіма Карскага, Мітрафана Довнар-Запольскага, калі мы чытаем нават Тургенева, то мы разумеем, што беларусы жылі далёка за Оршу, Сураж, за Мсціслаўль. А дзе яны жылі, калі жылі і куды падзеліся, я зараз усё раскажу. Недзе ў сярэдзіне 19 стагоддзя ў расійскай імперыі вучоныя нарэшце пачынаюць сістэматызаваць этнаграфічны матэрыял. Цікавіцца, хто дзе жыве, як размаўляе. Ну і вось, глядзім мы даследаванні акадэміка Яўхіма Карскага і бачым, што беларусы жывуць у ваколіцах Бранска, далёка за Смаленскам, пад Вязьмай, то бок на 100, а то і болей кіламетраў углыб Расіі, калі арыентавацца на сучасную мяжу. Прычым гэта вобласці, якія палітычна былі звязаныя з Вялікім княствам літоўскім досыць даўно, або адносна непрацяглы нават час. Але ўсё ж такі, адкуль там беларусы? Усё стае на свае месцы, калі ўзяць за аснову, падставу і гіпотэзу, што беларуская мова – гэта балцкія гаворкі і славянскія гаворкі. Адно накладзенае на другое і сінтэзаванае. То бок, там, дзе жылі балты, пасля да іх прыйшлі славяне, і вось адбыўся гэты самы сінтэз, і выніклі беларусы ў рэшце рэшт. Славяне, насамрэч, прыходзілі невялікімі групамі, не лавінай, не навалай, а балты, ў сваю чаргу, нікуды не знікалі. Яны проста перанялі славяншчыну ў мове, калі так можна выказацца. І атрымалася вось беларуская мова па выніку праз 1000 гадоў.
А вось вам яшчэ адзін цікавы прыклад. З 1847 году, калі Карскі яшчэ нават не нарадзіўся, Тургенеў у сваіх запісках паляўнічага апісвае два тыпы людзей з Калужскай і Арлоўскай губерняў. І гэта проста неверагодны кантраст. Орловский мужик невелик ростом, сутуловат, угрюм, глядит из-под лобья, живет в дрянных осиновых избенках, ходит на барщину, торговлей не занимается, ест плохо, носит лапти. Калужский оброчный мужик обитает в просторных сосновых избах, высок ростом, глядит смело и весело, лицом чист и бел, торгует маслом и дегтем и по праздникам ходит в сапогах. І так ва ўсім. Людзі жывуць па-рознаму, хаты будуюць па-рознаму, дворы наваколле ў іх таксама розныя, яны размаўляюць па-рознаму. А ў чым прыкол? У тым, што калужскі мужык з Жиздрынскага уезду гэта насельнік лясной зоны, нашчадак балтаў. А вось арлоўскі мужык з Болхаўскага уезду, ён уже насельнік лесастэпу, і ён ест плохо і носіць лапці. Мае спачуванне. Карацей, гэта розныя людзі, у іх этнатып розны. І ўсё гэта адбываецца ў 180 кіламетрах ад сучаснай расійска-беларускай мяжы ў глыб Расіі, на хвіліначку. То бок 170 гадоў таму адрозненні былі заўважныя нават не спецыялісту, а Тургеневу, напрыклад, які там цягаўся са стрэльбай сваёй. Канешне, з часам гэтыя адрозненні выціраліся, бо расійская школа, расійская царква рабілі сваю чорную справу. Але нават на пачатку 20-го стагоддзя даследчык Яўсей Канчар без аніякага сумневу запісваў, як беларускія, масальскі, жыздраўскі паветы Калужскай губерні, цалкам усю смаленскую губерню, ржэўскі і асташкаўскі паветы Цвярской губерні, бранскі, трубчэўскі, сеўскі паветы Арлоўскай губерні і гэтак далей. Вось таму і не дзіўна, што савецкая Беларусь была абвешчана 1 студзеня 1919 года, дзе? У Смаленску. Бо гэта быў такі самы легітымны цэнтр зборкі беларускай дзяржавы, як Менск, нічым не горшы. Але давайце з вамі глянем трошкі рэтраспектыўна. Што ж там раней адбывалася ў Цвяры, у Смаленску, і чаму гэтыя землі ўсё ж трапілі пад маскоўшчыну? Сябры, калі вы лічыце, што тое, што я раблю, тое, што я кажу, важна, я вельмі спадзяюся на вашу падтрымку, бо такую гісторыю сёння ў Беларусі ў школах не распавядаюць, яна забароненая. Падабайка, падпіска на канал, каментар, усё гэта вельмі важна для пашырэння нашай праўдзівай гісторыі. І данат, канешне, калі вы хочаце, каб мы выходзілі і надалей, калі вы не ў Беларусі, і для вас гэта бяспечна. Дзякуй вялікі. Цвер мы ведаем ад 12 стагоддзя. Гэта важнае месца, бо там акурат пачынаецца Волга, мегазначны канал камунікацыі. У 1290 годзе там быў асвечаны Спаскі сабор, то бок у плане каменнага дойлідства Цвер апераджала Маскву. Цверскія і маскоўскія князі ўвесь час канкуравалі паміж сабою. Цікава, што ў 1327 годзе Цвер падняла паўстанне супраць Арды. А хто яго задушыў? Татары? Не, яго задушыў Іван Каліта, маскоўскі князь, які ў татараў выконваў паліцэйскія функцыі. Сам жа горад спаліў, сам жа разрабаваў. У 1375 годзе крыжовы паход в Косі на Цвер рабіў маскоўскі князь Дмітрый. Напэўна, іх была такая заведзёнка, чаму не? А вось з Гедымінавічамі, з Літвою Цвер чамусьці сябравала. Цікава, чаму? І ўсё там у Цвяры было нармальна. Нават манету яны сваю чаканілі, пакуль Масковія не паднялась з кален. У 1485 годзе Іван III мабілізаваў там сваю 5-ю калону і захапіў горад. Цвярскі князь збег у Вялікае княства Літоўскае, а вось ягоную жонку маскавіты паланілі. У 1569 годзе справу вызвалення Цвяры ад карэннага насельніцтва, ад цверчаў, давяршыў Іван Грозны. Ён зладзіў там сапраўдны генацыд з рубленнем людзей на кавалкі, стапленнем у Волзе. Гісторыя вельмі падобная, як маскавіты рабілі ў Новгарадзе. Нічога новага насамрэч. Але, што цікава, нягледзячы на генацыд і стагоддзі асіміляцыі,
У канцы 19 стагоддзя ў паветах Цвярской губерніі заставаліся беларускія сляды, асабліва на берагах рэчкі Тут, якая ўпадае ў Волгу, адсюль тэрмін беларусы тудаўляне. Яны захоўвалі мову, народны строй, гралі на дудзе, гэта вельмі цікавая адметнасць, і гэтыя адметнасці фіксаваліся ажно да 1960-х гадоў, во як. Дарэчы, у 1931 годзе маскавіты нават назву горада Цвер памянялі на Калінін. Цікава, чаму яны сваю Маскву, напрыклад, так не перайменавалі? То бок, ужо нічога не мусіла сведчыць пра колішнюю гісторыю горада. Роўна як і пра тое, што Волга, великая русская река, пачынаецца на спрадвечных крывіцкіх землях. Вельмі павучальная гісторыя з Псковам. Калі вы хочаце пра Пскоў, мы зробім нейк асобны выпуск, бо там не менш цікава, чым пра Новгарад. Гэта, так бы мовіць, другая Расія, у добрым сэнсе гэтага слова. Прынамсі, была гадоў 500 таму. Пакуль тамтэйшыя эліты не пачалі падтрымліваць Маскву супраць Вялікага княства Літоўскага і Новгарада, але самі па выніку зрабілі сабе бяду. А перад гэтым пскавічам дапамагаў у вайне з крыжакамі зядзь Гедыміна Давыд Гарадзенскі. Пскоўскім князем нейкі час быў нават сын Альгерда Андрэй. Кіраваў там і Юрый Вітаўтавіч, і князь Любка, сын полацкага князя Воіна. То бок супраца палітычная і вайсковая была акурат у нашым кірунку. Але па выніку пскавічы самі выбралі свой лёс. Ну, што ж, што тут ужо зробіш? Цікава, што ў 1772 годзе на кароткі час Пскоў быў часткай беларускага генерал-губернатарства ўжо ў складзе Расійскай імперыі разам з Віцебскам, Полацкам, Вялікімі Лукамі. А пасля мапу зноў перакраілі. Але возьмем, напрыклад, Невельскі павет на Пскоўшчыне. У 1860-е гады там фіксаваўся 61% беларусаў, 3% палякаў, 6% жыдоў, 4% стараабрадцаў і яшчэ 28% неакрэсленай нацыянальнасці. І гэта ў царскія часы, калі перапісчык ці даследчык не зацікаўлены падвышаць адсотак тых жа беларусаў. Навошта яму гэта? Які ў гэтым сэнс? А вось як там людзі размаўлялі. Калёсы, яблыкі, крывавы, у лапцёх, на людзёх. Вясной бацяны прылятаюць. Што бацькаўшчына, што дзедаўшчына, ўсё адно я памру, а ўнук астанецца. Вельмі смачная, такая сакавітая мова, правда? Вельмі сімвалічна, што ў 1918-19 годах акурат на Пскоўшчыне фармавалася армія генерала Станіслава Булак-Балаховіча. І там ён ганяў бальшавікоў. Акурат выбіў з Пскова, заняў горад, і там публічна вешаў камісару. Пра яго я рабіла асобны выпуск. Дык вось, можа быць невыпадкова, што на нашых спрадвечных землях збіралася ядро адзінай на той момант баяздольнай беларускай вайсковай адзінкі. Як вы думаеце? Пішыце ў каментарах. У 1924 годзе, калі Віцебская губернія увайшла ў склад БССР, ад яе адрэзалі, па-жывому насамрэч адрэзалі, Вележскі, Себежскі і Невельскі паветы і перадалі ў РСФСР. Гэта пры тым, што, напрыклад, Вележскі павет меў 72% беларускага насельніцтва. Гэта проста ілюстрацыя таго, як краіліся і перакройваліся гэтыя тэрыторыі без аніякай аглядкі, хто там жыве, як размаўляюць, чаго ён увогуле хоча. Ну і вось вынік. У 2002 годзе 94% жыхароў Невельшчыны лічылі сябе рускімі, а ўсяго 2% беларусамі, 711 чалавек. І гэта выдатны прыклад таго, як працуе усім вядомая русіфікацыя. Насельніцтва проста перамалолі і спусцілі ў агульны расійскі кацёл. А што там Смаленшчына? Пра Смаленшчыну я некалі рабіла асобны выпуск, таму не хочацца задужа паўтарацца, але давайце асноўнае. Лепш часцей паўтараць, каб не забылася, бо ў школе ж нам усяго гэтага не казалі і бліжэйшым часам, баюся, не скажуць. У выпуску пра вікінгаў я ўзгадывала Гнёздава, вялікі лагістычны хаб вікінгаў на Дняпры. Расійскія археолагі вельмі любяць хваліцца гэтай лакацыяй, і гэта заслужана, безумоўна, знаходкамі адтуль. На секундачку, яны, правда, забываюцца, што гэта этнічна беларускія землі. Смаленск за 12 кіламетраў ад Гнёздава быў заснаваны як
працяг дзейнасці гэтага хабу на Дняпры, які трымае гандлёвыя патокі, лагістыку. У 12-13 стагоддзі Смаленск – адзін з цэнтраў старабеларускай дзяржаўнасці. Напрыканцы 1320-х гадоў смаленскі князь Іван прызнае Гедыміна сваім старэйшым братам, каб разам па заходняй Двіне трымаць кантакт з ганзейскімі гарадамі, з Еўропай. Альгерд, сын Гедыміна, разам са смаленскім князем Святаславам робяць паходы на Маскву. У 1410 годзе 3 смаленскія палкі удзельнічаюць у Грунвальдскай бітве. Тыя палкі былі з Оршы, Мсціслава і Смаленска. У савецкіх падручніках пісалі, канешне, рускія палкі. Ну, рускі-то рускія, але не маскоўскія, рускія ў добрым сэнсе гэтага слова. І гэта наогул быў час росквіту смаленскай зямлі. Тут ствараецца смаленская хроніка, пахвала Вітаўту і іншыя нашыя літаратурныя творы. Верагодна, акурат у Смаленску быў пісаны радзівілаўскі летапіс. Вы маглі яго, канешне, не чытаць, але дакладна бачылі вось гэта класненькія карцінкі, коміксы з яго, такі сабе летапіс з рысункамі, глянцавы. Летапіс належаў радзівілам, трапіў у Кёнігсберг, і толькі ў 18 стагоддзі расіяне вывезлі яго да сябе ў Пецярбург. Чаму? Бо заняліся акурат тады стварэннем свайго гістарычнага міфу. Мірнае жыццё самога Смаленска скончылася ў канцы 15 стагоддзя, калі Іван III устаў з кален, умыўся і аб'явіў сябе гаспадаром усія Русі. Далейшыя 150 гадоў гэта нон-стоп войны за Смаленск. То бок, ён не сам сабой, як яблычка, зваліўся ў маскоўскія ручкі загрыбушчыя, не. Апошні рэнесанс Смаленску 1620-е гады, калі пасля маскоўскай смуты горад зноў быў наш. Тады там адкрыўся езуіцкі калегіум, у горад прыехалі жыткі, каб рабіць бізнес. Смаленскае праваслаўнае святарства вызнала унію, але ненадоўга, бо маскавіты ўсё ж даціснулі. Смаленск для іх быў прынцыповым. Горад – гэта агромністая крэпасць, а хто яе трымае, той трымае ўвесь рэгіён верхняе Падняпроўе. Але вось глядзіце, 18 стагоддзе. Маскавіты ў Смаленску пануюць без перапыну ўжо больш за 150 гадоў. Ужо адчынілі там духоўную семінарыю, цэфірную школу для дзетак купцоў і дваран. А тамтэйшая шляхта ўсё адно ваўком у лес глядзіць. Яны праўдамі і непраўдамі выпраўляюць сваіх дзяцей вучыцца на захад, у Вільню, Прагу, Кракаў. Напэўна, бо яны памятаюць сябе як частку Еўропы. Нават на гербе Пацёмкіных, тых самых, з якіх нарадзіўся Пацёмкін таварычскі фаварыт Кацярыны, мы бачым малую пагоню, руку ў залатых латах з мячом, а яны ж са Смаленшчыны родам. І ніякія яны па праўдзе не Пацёмкіны, а нашчадкі шляхціча Патэмпскага. Проста на Расіі ніхто не мог вымавіць гэтае прозвішча. Ды навошта, калі можна быць Пацёмкіным ці Кацёнкіным? А герб, бачце, застаўся. У 1904 годзе ў Вільні выходзіць грунтоўная праца «Беларусы» Карскага. Дык там чорным па белым напісана, што большая частка Смаленшчыны гаворыць па-беларуску. У 1917 годзе на ўсебеларускі сход у Менску прыбываюць дэлегаты са Смаленшчыны. Гэта не дзіва, а норма, як і з Віцебшчыны, з Магілёўшчыны. У Смаленску жылі і працавалі Купала, Максім Гарэцкі. Для іх саміх гэта была не чужая земля, не маскоўшчына. Там менавіта была абвешчаная савецкая Беларусь. А тое, што ў 1920-х гадах падчас узбуйнення БССР Смаленск прапусцілі і не далучылі да Беларусі, так гэта ж не пра свабодны выбар, а пра дзелёжку ў сярэдзіне імперыі. Цікава, што ў 1990-м група дэпутатаў Вярхоўнага Савету БССР абмяркоўвала ў Маскве на поўным сур'ёзе з расійскімі дэпутатамі пераход некаторых раёнаў Смаленшчыны ў склад БССР. Ідэя была ў тым, каб узяць тыя раёны і перасяліць туды людзей з чарнобыльскай зоны. Прычым смаленскія дэпутаты былі не супраць, як бы, бо раёны Смаленшчыны, пра якія гаворка ішла, яны амаль вымерлыя, там людзей амаль не было. Потым саюз ляснуў, і тыя размовы сышлі ў нішто. Але вы толькі ўдумайцеся, 1990 год, пасля вайны прайшло 45 гадоў, а ў іх там
Людзей няма. У еўрапейскай частцы России пуста. Забірайце, хто хоча. Хто быў на Смаленшчыне, я была. Для мяне гэта быў проста шок. І гэта тады. А зараз ввогуле жыве там хоць хто ў гэтых вось вымерлых раёнах. Можа, не надта ім патрэбная была Смаленшчына, я не ведаю. Можа, пагуляліся і хопіць. Я нічога не хочу сказаць. Не падумайце. Але вы можете пісаць у каментарах. Слухайце, я магу яшчэ доўга расказваць насамрэч. Пра северскую зямлю, напрыклад. Бранская епархія была падначаленая свой час літоўскай мітраполіі, цалкам незалежнай ад Масквы. І вы паслухаеце проста імёны тых людзей, якія на Севершчыне кіравалі ў 14 стагоддзі. Александр Нарымонтавіч, Зміцер Карыбут, Константин Скіргайла, Андрей Вогунд. Нармальныя такія древнерусскія імёны, правда? Вогунд, Карыбут. Чысты кайф. Нават у 1927 годзе ў афіцыйнай савецкай прэсе пра Старадубскі павет пісалі як пра спрэчную тэрыторыю. 50-50. Прыкол, што на Браншчыне ў 2008 годзе дзе-нідзе прайшлі нават сходы, дзе людзі хацелі далучыцца да Беларусі. Ну і розныя там члены Саветаў Федэрацыі пасля ў жаху апраўдываліся, што не было такога, а калі было, то гэта ўсё неправільна і неправда. І неправда яшчэ раз. Але пра што, сябры мае, ввогуле гэтая ўся гісторыя? Пра Невель, Пскоў, Смаленск, Старадуб, гэтак далей. Уладары Вялікае княства Літоўскага, на жаль, у другой палове 15 стагоддзя проста забілі, даруйце мне гэты сленг, на ўсходні вектар сваёй палітыкі, на ўсе гэтыя княствы. І іх падграбла пад сябе Масква. Далей стагоддзе русіфікацыі і спусташэння. І гэта ж не толькі пра мову, пра палітычную прапіску, пра рэлігію, гэта наогул пра культуру жыцця, пра выбар між Еўропай і Азіяй. Ну і рэзультат не цяжка заўважыць, мне здаецца. Але калі мне гэта толькі так здаецца, то, канешне, вы мяне папраўце. Дзяліцеся, калі ласка, сваімі думкамі ў каментарах, калі вам гэта бяспечна. Міласці прашу. А на сёння, напэўна, надышоў час развітвацца. І, як заўсёды, будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.